Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст». У нядзелю мы традыцыйна збіраемся разам на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. І сёння мы з вами паговорым, хто ж галоўны на дарозе і як сваё лета зрабіць добрым, вясёлым і, галоўнае, бяспечным. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Іван. Вітаю вас. Марыя. Добрый вечар. І Юлія. Прывітанне. Рада вас вітаць, дарагія сябры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. І я ўпэўнена, што сённяшняя наша сустрэча будзе вельмі карыснай. Але сюрпрызы таксама будуць. Спачатку давайте прадставімся, хто які міністр сёння, калі ласка. Я сёння міністр вывучэння правіл дарожнага руху. А я сёння міністр бяспечных паводзін пешаходаў. А я міністр бяспекі вадзіцеляў і пасажыраў. О, дарагія мои сябры, я ўпэўнена, што з такімі міністрамі мы абавязкова справімся з усімі заданнямі і практыкаваннямі. Вераніка, а што сёння будуць заданні? Цікавыя ці складаныя? Хвалюемся ці справімся? Калегі, вам ужо сказалі, што мы абавязкова справімся. Гэта значыць, што ў нас усё атрымаецца. Я упэўнена, што у вас усё атрымаецца. Заданні, канешне, будуць. І вось першае з іх. Звярніце ўвагу, перад вами ляжаць нейкія цікавыя прадметы і атрыбуты. Калі ласка, раскажыце, што вы бачыце і для чаго ўвогуле гэта патрэбна. Калі ласка. Светафор – гэта вялікі сябар і лепшы памочнік у жыцці людзей. Ён заўсёды папярэджвае колерам. Калі гарыць чырвонае святло, стой, небяспека побач. Жоўтае святло да перамен, а пераходзіць дарогу трэба толькі на зялёны колер светлафору. Гэта што значыць? Гэта значыць, што пешаходы можна ідці, а машынам трэба стаяць. Зараз машынам трэба ехаць, а пешаходам трэба стаяць. Што там у нашага міністра Юлі таксама вельмі карысная рэч нейкая. Флікер, гэта так. Так, яны так складваюцца, так. Працягвай, калі ласка. Флікер – гэта такая рэч, якая дапамагае вадзіцелю ў цёмны час сутак заўважыць пешахода. Я вучуся ў другую змену, і калі я вяртаюся да хаты, я таксама карыстаюся флікерам, каб абезапасіць сябе. Ведаеце вы, як ён працуе? Да. О, малайцы, які брынзалет прыгожы атрымліваецца, так? Іван, ты ведаеш, што гэта такое? Да, ведаю. І што гэта такое? Гэта жэзл. Ён належыць рэгуліроўшчыку. Зусім нядаўна, калі на вуліцы Машэрава не работаў светлафор, замест яго стаяў рэгуліроўшчык. Гэта міліцыянер, які гучна падаваў сігнал свістком ці рухамі рук. Калі рэгуліроўшчык вось так паднімае адну руку ўверх, гэта значыць, што дарога забаронена для ўсіх, і для людзей, таксама і для аўтамабіляў. Калі рэгуліроўшчык хутка круціць жэзлам, гэта значыць, што аўтамабіль праязджаў хутчэй. А хто ўвогуле сочыць на дарозе за тым, каб рух быў бяспечным? Ёсць такая служба ДАІ. Дзяржаўная аўтамабільная інспекцыя. Супрацоўнікі ДАІ вельмі многа працуюць з дзецьмі. Нават у дзіцячых садках ужо тлумачаць пра бяспеку і ў школах. Сёння супрацоўнік ДАІ пагутарыць мы, сябры, і з вамі, і з нашымі гледачамі ў самім Міністэрстве дзяцінства. Сустракайце наш сённяшні ганаровы госць, інспектар ДАІ Управлення ўнутраных спраў Брэсцкага аблвыканкама Панько Настасія Александраўна. Сустракайце. Вітаю вас, паважаныя ўдзельнікі пасяджэння. І мы вас вельмі рады вітаць у нашым Міністэрстве дзяцінства. Сёння разам з вами мы будзем не толькі гутарыць пра правілы дарожнага руху, а нават станем актыўнымі удзельнікамі дарожнага руху. Будзе вельмі цікава, але спачатку падрыхтоўка. Міністры, а якія вы ведаеце правілы дарожнага руху? Я ведаю, што пераходзіць дарогу трэба толькі на зялёны колер светлафору. Я ведаю правіла, калі стаіць знак «Веласіпедная дарожка», не трэба пешаходам хадзіць па ёй. А я ведаю правіл, то, што калі ты едзеш у аўтамабілі, трэба прышпільвацца рамнямі. Таксама вельмі важна ведаць і дарожныя знакі.
як для водителей, так і для пешеходов. Які ви ведаеце дорожныя знакі? Я ведаю знак «Обход заборонен». А я ведаю знак «Парковка заборонена». Я ведаю, што знакі з лічбамі указваюць на скорость, да якой можа разганяцца аўтамабіль. Яшчэ сінія знакі гэта значыць дазволена, а калі чырвоныя, значыць забаронена. Так, міністры, все правильно вы кажаце. Зараз я вам раскажу больш падрабязна пра дарожныя знакі. Давайте. Ну, гэта знак якога колеру? Чырвоны. Чырвонага. І значыць, Значит, гэты знак забараняю. да, нешта забараняе Все гэты правильно. знак. А што он забараняе? Рух, ён Рух забараняе. забаронен. Наступны знак. Ну, гэта якога колеру з гэтага пачнем? Сіняга, значыць дазволена. Нешта дазваляе. І Дазваляе хадзіць пешеходам. Добра. Гэты знак чырвонага колера Значит, Заборонено. забороняє ездить на велосипеде. Все правильно. Гэты знак знак чырвонага чырвонага колеру колеру. значыць забараняецца рух для пешеходаў. Правильно. Якая добрая подказка. Там, дзе чырвонае, значыць забаронена. Там, дзе сіняе, значыць дазволена. дазволена. Так, наступны. А гэты знак синего колеру, значит, ён дазваляе прыпынак аўтобусаў. Правильно. Наступны знак называецца «Асцярожна, дзеці». Кто-нибудь уже бачыў такі знак? Да, бачу. А дзе вы его бачылі? Каля школ. Гэта знак не для пешеходаў, не для дзяцей, а знак для водителей. Ён папярэджвае пра з'яўленне дзяцей на дарозе. І вадзіцелям трэба быць вельмі уважлівымі. І запомніце, гэта знак не азначае, што дзецям трэба там перахадзіць дарогу. Гэта знак для вадзіцеляў. Наша тэарэтычная падрыхтоўка завершана, і я запрашаю вас узяць удзел у практыкаванні. А мы з вялікім задавальненнем запрашаем і вас, дарагія гледачы. Паважаныя міністры, ганаровы госць, тэлегледачы, вы ўжо заўважылі, як наша студыя пераўтварылася ў сапраўднае скрыжаванне. І зараз мы з вами будзем адпрацоўваць найбольш распаўсюджаныя такія сітуацыі на дарозе. Трэба размеркаваць ролі. І так, Юля у нас будзе Пешеходам. пешаходам, Марыя, Я водитель. Іван. Я рэгуліроўшчык. Ганаровы госць будзе рабіць сваю звычайную працу, будзе супрацоўнікам Дзяржаўтаінспекцыі, так, і рэгуляваць рух на скрыжаванне. Ну, а адказнаму сакратару Міністэрства дзяцінства дасталася таксама вельмі адказная роля. Я буду знакам «Праезд забаронены». Наша першая сітуацыя. Пешаход павінен дайсці сюды, а водитель даехаць павінен туды. А я што павінен рабіць? Першы жэст, увага, калі інспектор паднімае руку ўверх, рух пешеходам, так і водителям забаронены. Увага! І паднімае руку ўверх. Наступны жэст, руку правую уносім уперад, гэтай рукой паказваем рух водителю. Калі інспектор стаіць спяной або тварам к пешеходам, ім дазволен рух перад яго тварам або за яго спяной. Наступна наша сітуацыя. Рэгуліроўшчык стане да водителя тварам, да пешехода спяной. А куды мне трэба ехаць? Пры таком жэсце рэгуліроўшчыка рух водителя забаронен. А куды мне ісці? А пешеход рухаецца за яго спяной. Жэст «Увага». І наступная наша сітуацыя. Руку ў гэты бок. Водитель едзе направа, а пешеход рухаецца за яго спяной. Так, у нас тут невялічкае дарожна-транспартнае здарэнне адбылося. На вялікае шчасце ніхто не пацярпеў. І ўсё вярнулася назад. Добра, працягвайце, сябры. Наступная сітуацыя. Увага. Рука выцягнута ў тот бок. Водителю ехаць направо, а пешеход пераходзіць за спяной нашего інспектора. А якія яшчэ ёсць знакі рэгуліроўшчыка? Асноўныя жэсты мы вам сёння паказалі, якія
абавязкова запомніць. А у мяне есть пытанне да рэгуліроўшчыка. Ваня, ці складана быць рэгуліроўшчыкам? Вельмі складана, вельмі рукі баляць. Юля, а пешаходам? Трэба уважліва глядзець на рух і сачыць за жэстамі рэгуліроўшчыка. Маша, а як табе роля вадзіцеля? Быць вадзіцелем вельмі адказна, таму што трэба сачыць не толькі за рэгуліроўшчыкам ці за светлафорам, а яшчэ і за пешаходам. Я яшчэ ад сябе хачу дадаць, што таксама вельмі адказна быць і знакам на дарозе, бо як мне падаецца, што нічога выпадковага на дарозе не бывае і ўсё павінна працаваць як трэба, каб не было дарожна-транспартных здарэнняў, а рух на дарозе быў бяспечным. Дарагія сябры, мы з вами толькі што вярнуліся з практыкавання, з дарогі, за наш міністэрскі стол. І зараз я перадаю слова нашаму ганароваму госцю. Калі ласка, растлумачце, што ў нас тут з'явілася. Мы з вами зараз гуляем в одну гульню. Я буду вам паказваць знакі, а вы будете адказваць, як яны называюцца. Ну, а мы таксама вельмі просім далучыцца традыцыйнай нашых тэлегледачоў, бо нам не справіцца без вас. Запрашаем да гульні, калі ласка. Гэта значыць, што пешаходам праход забаронен. Рух пешаходам забаронен. Правильно. Так. Гэта значыць, што рух аўтамабіля забаронены. Мой любімы знак сёння. Гэты знак абазначае паркоўка забаронена. Паркоўка Парковка і стаянка Стаянка. забаронены. памяняем. Тут нейкія новыя знакі ёсць. Так, мой любімы сёння. Гэта знак для аўтамабілістаў. Гэта абазначае, што тут могуць быць дзеці. Правильно. Я хочу вам задаць одно такое пытанне. А можа быць, увогуле, прабачце, ганаровы госць, было б прасцей без правілаў дарожнага руху? Лепш з правіламі. Правілы патрэбныя, каб не было аварый. Ты увогуле, я упэўнена, што ведаць правілы дарожнага руху павінна з дзяцінства, таму што пешаход таксама актыўны ўдзельнік руху. А зараз у нас наступіў момант афіцыйнай часткі. Міністры, якія высновы мы сёння з вами зробім. Лета час актыўнага адпачынку дзяцей. Бяспечнае лета гэта таксама і бяспека на дарозе. Пешаход актыўны ўдзельнік дарожнага руху. Правілы дарожнага руху трэба ведаць з дзяцінства. Быць вадзіцелем вельмі адказна. Ёсць правілы бяспечных паводзін пасажыраў і вадзіцеляў. Азнаёмцеся з высновамі нашых міністраў. Калі згодны, калі ласка, стаўце сюды свой подпіс, каб гэтае рашэнне набыло сілу ў міністэрстве дзяцінства. Усё правільна сказалі нашыя міністры. Да. Ставім пячатку, самую сапраўдную, міністэрскую. Усё. Ужо пачалося ў нас лета, пачаліся доўгачаканыя летнія вакацыі, таму хацелася бы вам яшчэ раз нагадаць, што не толькі вадзіцелі, але і пешаходы з'яўляюцца ўдзельнікамі дарожнага руху. А значыць, абавязаны выконваць патрабаванні правіл дарожнага руху, якія маюць да іх дачынення. Дзякуй вялікі, вельмі добрае слово вы сказалі. На гэтым пасяджэнні міністэрства дзяцінства завершана, а наперадзе, сябры, нас чакае чытанка. Будзьце разам з намі. Дарагія сябры, сёння мы разам з вами прачытаем цудоўны верш, які называецца «Рэгуліроўшчык». Напісаў яго Рыгор Барадулін. Зай рэгуліроўшчык атрымаў жазло, а ні ў кога лепшага, пэўна, не было. Морквінка чырвоная, а зялёны хвост. Морквіны хвост паказвае, рухайся наўпрост. Морквінку чырвоную раптам узнясе. Рух увесь спыняецца і стаяць усе. У рэгуліроўшчыка ўсё ішло як след. Толькі непрыкметна падышоў абед. З'ела святло зялёнае, зайчык пакрысе, і на шумнай вуліцы згрудзіліся ўсе. А калі чырвонае з'еў святло паціху, выпусціў на вуліцу зай неразбярыху. Я спадзяюся, што вы добра зразумелі. Каб не было неразбярыхі на дарозе, трэба прытрымлівацца правілаў дарожнага руху. Жадаем вам вясёлага, добрага і бяспечнага лета. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!